Яйцарэзка і часнокадавілка аўтарам гэтых кулінарных прыстасаванняў лічуць Леанарда да Вінчы. Але на яго чарцяжах, якія можна знайсці ў вольным доступе, былі, канешне ж, і іншыя розныя механізмы. Некаторыя з вынаходак, тыя, што больш набліжаны да сучасных прылад, сканструявалі спецыяльна для выставы. Усе гэтыя экспанаты, яны зроблены ў нас у Беларусі, максімальна гістарычна набліжаны да того перыяду, калі жыў і працаваў да Вінчы. У нас з матэрыялаў тут толькі дрэва і жалеза, то бок фактычна такую эстэтычную асалоду можна атрымаць у поўнай меры. Сярод механізмаў можна ўбачыць каленвал. Два такіх таксама стаялі ў тым самым танку да Вінчы. Але па чарцяжах колы ў іх круціліся ў розныя бакі, і таму машына не рухалася. Чаму ён дапусціў такую памылку? Ёсць шэраг меркаванняў. Адно з іх, што ён быў вельмі разумны, каб выпадкова такую памылку зрабіць, і зрабіў яе спецыялёва. Магчыма, это для таго, каб ворагі, калі атрымаюць гэты чарцяж, то не змаглі проста паехаць на гэтым танку. А магчыма, як пішуць некаторыя гісторыкі, гэта своеасаблівая магчымасць абароны аўтарскіх правоў на той момант. Але як дакладна гэта было, мы, на жаль, сказаць не можам. Наведаць выставу і нават паспрабаваць скласці мост па прыкладзе Леанарда да Вінчы можна да 9 студзеня.